Максім Богданович, Варона і Чыж. Прыгода гэтая не так даўно была. К Чыжу, а сілы ён, як ведама, не мае. Варона падступае. Скажы, ці я падобна да арла? Тут бачыць Чыж, з варонаю не жарты, а ўласны хахалок чаго-небудзь ды варты. Зусім арол, адказвае Чыж вароне клятай з клёна. Ну, то ж бо то, глядзіш. З ласкаваю гразьбою варона паляцела стуль далей. Усё тое бачачы, здзівіўся верабей. Браток, ці ты вачэй зусім не маеш? Чыж, засаромеўшыся, так пачаў казаць. Я гэтым не зрабіў благога. Дай Бог, арла варонай не назваць. Варону ж арлом. Нічога.